13 лютага спаўняецца 100 гадоў з дня нараджэння выдатнага грамадска-палітычнага дзеяча Беларусі Пятра Мироновича Машэрава. Віцебскі абласны краязнаўчы музей падрыхтаваў да юбілейнай даты фотадакументальную выставу «Сын зямлі беларускай», якая расказвае пра асноўныя этапы жыцця і дзейнасці знакамітага земляка. З экспанатамі пазнаёмілася і наш карэспандэнт Інна Кірыенкава. Вялікую колькасць фатаграфій, цікавых матэрыялаў і дакументаў, а таксама асабістых рэчаў Пятра Мироновича Машэрава захоўваюць фонды музея. Асобныя экспанаты дапамагаюць узнавіць некаторыя важныя гістарычныя моманты. Да прыкладу, святкаванне тысячагоддзя Віцебска, падчас якога Пётр Миронович замацоўвае на сцягу горада ордэн працоўнага чырвонага сцяга. Каждый этот планшет, каждая тема, они содержат как фотографии, так и документы, и какие-то наши вводные тексты, которые поясняют те или иные события. Ну и плюс карты, какой-то иллюстративный материал, который помогал раскрыть ту или иную тему. Будучи кіраўніком Беларусі, першым сакратаром ЦК КПБ, Пётр Миронович часто наведваў Віцебскую вобласць. Пра гэта расказваюць яго рабочыя графікі пералётаў, якія захаваліся ў музеі. 9-10 мая. Перелет Полоцк, Верхнедвинск, перелет Минск-Сенно, перелет до Витебска, написано места приземления, места отлета. Шмат чаго могуць паведаць пра жыццё і дзейнасць славутага земляка і асабістыя яго рэчы. Сярод іх захаваліся нават медыцынскія інструменты яго жонкі, якая была разам з ім у партызанскім атрадзе, працавала зубным урачом у Расонах. Предметы были переданы женой Петра Мироновича Машэрава Полиной Андреевной Галановой-Машеровой с 1981 по 1983 год. Всего в нашей коллекции хранится 150 предметов. Но нужно сказать, что 20 предметов из нашей коллекции находятся в музее Петра Мироновича Машэрава, который находится в нашем университете. Герой Советского Союза, герой сацыялістычнай працы, 8 ордэнаў Леніна сведчаць пра высокія заслугі Петра Мироновича. На жаль, гэтыя ўзнагароды не захоўваюцца ў музейных фондаў, зато ёсць іншыя, не менш значныя. Одна из первых таких наград – это памятный знак за лыжный переход 1938 года с гравировкой на оборотной стороне, где именно написано, что П.М. Машэраву за переход Витебск-Минск. Знак серебряный и, в общем-то, очень редкий сам по себе, поскольку он еще мемориальный, поэтому для нас это особая ценность. Сярод памятных знакаў і дакументаў і дэпутацкі білет Верховнага Савета БССР, і мандат удзельніка 18-го нацыянальнага кангрэса Кампартыі Францыі, і ўзнагароды, якія атрымліваў падчас сваіх паездак у краіны блізкага і далёкага замежжа. І гэта лішні раз пацвярджае, наколькі Пётр Миронович быў чалавекам папулярным і паважаным не толькі ў сябе на радзіме, а і далёка за яе межамі. Інна Кірыенкава, Леонид Табола, навіны Віцебск.